Пачынаецца ў паэзію дарога з працы над сабой. Так лічыць мой сённяшні суразмоўца, паэт Канстанцін Цыбульскі. Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з таленавітымі людзьмі краіны. Кастусь, перш чым пачаць нашу гаворку, я хочу расказаць пра сваё ўражанне, калі у Фэйсбуку я ўбачыў верш і ўбачыў здымак з маці. Такія прыгожыя сын і маці. І вось мне так это у памяць увайшло, і я нават выпісаў гэтыя радкі. Я птушкай спяшаю да роднае мамы, каб ціха шапнуць, дарагая моя. Справа ў тым, што калі у мінулым годзе была аўтарская вечарына да дня матулі, у Бел дзяржфілармоніі вялікая зала, і выступалі, многа артыстаў выступала, цікавыя надзвычай ансамбль свята завяршыў фінале, але выступаў Евген Хаменка, гэта першы саліст ансамбля «Верасы». Ён напісаў каля 20 маіх песень, так? І от адна з песень гучала ў яго выкананні на сцэне Белдзяржфілармоніі. А песня гэта пра матульку «Я прыйду на зары». І я ўспомніў, як студэнт першага курса, такі няўрымслівы, такі рамантычны, ну што, пасля арміі прыйшоў і паступіў у універсітэт. Вось я ў суботу прыехаў да матулі, а ісці 3 кіламетры да майго хутара за балоце. З аўтобуса выйшаў, іду па шляху, туман, коні ходзяць на лузе. І я так успыхнула натхненне, што я амаль экспромтам напісаў верш, які от прачытаў пасля матулі, як прыйшоў, абняліся, я кажу: «Мама, а ў мяне для цябе ёсць цудоўны падарунак». Яна: «Што, сынок?» Я кажу: «Верш напісаў, табе прысвяціў». І я і чытаю, а ў яе слёзы цякуць па вачах. І я дастаў фотоапарат, кажу: «Матулька, давай сфотаграфуемся». І пляменнік нас шчолкнуў, мы абняліся на парозе. Я ўжо адчуваў, што, ну, конечно, усе ж мы, так сказаць, летуценнікі, усе мы пасажыры вот на гэтай зямлі. І якраз атрымалася так, што яе не стала. Вось, і я думаю, трэба все-таки памяці яе, вот эту песню, я і прачытаю зараз, можна прачытаць верш. Я прыйду на зары, нечакана і ціха. Падымуся на гатак, пагрукаю ў дзверы. Ты апесціш мяне, як бусля, так бусліха. Ты прытуліш мяне ў чаканні бязмерным. Я прыйду на зары, калі коні на лузе к задуменным іржанні сплятаюць сляды, калі зноў заклякоча разбушаны бусел, калі выдыхне комін, аладкавы дым. Я прыйду на зары, увайду не ў хату, падымуся ў маленства, ў песні твае, ты з пячы каравай, як калісьці на свята, бо ў жыцці маім смаку яго не стае. Я птушкай спяшаю да роднае самай, пад звоны бароў пераліў салаўя. Я птушкай спяшаю да роднае мамы, каб ціха шапнуць, дарагая моя. Ты ўзгадваў першы курс універсітэта, філалагічны факультэт. І вось нечакана, можа быць, у школе, пасля школы, дзе працаваў, апынуўся ў радах міліцыі. Інспектара па справах непаўналетніх. Я ведаю, што вось гэта была такая крэатыўная праца, і што вы нават здымалі фільм. Першы відэафільм, пра што вы здымалі? Многа было такіх выпадкаў, дзе адзін выпадак, напрыклад, з Разані прыехала дзяўчынка паступаць у БДУ, універсітэт, а цёця яе выкладала рускую мову, літаратуру і была рэпетытарам гэтай дзяўчынкі. Яна прыгажунька, валасы пшанічныя, ну, фея. Вось. І гэта фея, так сказаць, пазнаёмілася з мясцовымі дзяўчаткамі.
Тыя зацягнулі яе з дыскатэкі на кватэру, запрасілі хлопцаў. Хлопцы забеглі да цыганоў, узялі саломкі макавай, заварылі, сябе шпіганулі, дзяўчатак шпіганулі і гэтую фею з Разані, блакітнавокую. І гэта фея пачала прытомнасць траціць. І гэта вот першы фільм, які я сняў, так сказаць, па гарачых слядах, калі яна ў рэанімацыі, калі яна перавялі ў тэрапію, спасалі яе там, спаслі, дзякуй Богу. І тады, так сказаць, у мяне думка успыхнула, а чаму не зняць эту праблему глыбей, серыял зрабіць, таму што многа падлеткаў, якія то машыны кралі, то... І я назву такую прыдумаў «Сімфонія дзецкай печалі». І атрымалася цікава, калі я ўжо стаў начальнікам прэс-цэнтра УВД управлення па Мінскай вобласці, уже падпалкоўнікам. І такі выпадак зноў вельмі такі і напружаны, і такі драматычны, і трагічны, таму што там і забойства было. І падлеткі, якія трапілі ў секту неоязычнікаў, каб даказаць, што божанькі нашага няма, яны залезлі ў цэркву каралёў стан, аграбілі касу, грабанулі і падпалілі цэркву. І яна згарэла датла цэрква, засталіся толькі іконы. Гэта было нешта. І мы, Саша Стрыгалёў, які працаваў у мяне ў прэс-цэнтры, цікавы паэт, цікавы пісьменнік, вось, мы з ім сцэнарый напісалі і знялі фільм «Куда идет человек». Мітрапаліт Філарэт гэты фільм блаславіў, і мы паслалі яго ў Маскву, нас запрасілі ў Маскву на кінафестываль міжнародны, дзе 65 краін было. І мы першае месца з гэтым фільмам перамаглі, і ў нас дыпломы, і мне вельмі прыемна, што дома стаіць Ніка, вось і не адна, таму што я некалькі фільмаў здаваў Маскву, і нават Сергей Степашин уручаў, Аркадий Вайнер блаславіў, і нават напісаў уступнае слова ў кнігу мне. Вось эта кніга «Мгновення над безднай». Пасля таго, як от мы раскрылі, ну не мы раскрылі, а мы знялі фільм па гарачых слядах, так? І я напісаў паэму «Мгновення над безднай». Про забойство у Слуцку, там такое, это долго рассказывать, але тут целая поэма. І ось чалавек у міліцейскай форме, чалавек, які працуе ў міліцыі, узначаліў у Слуцку літаратурнае аб'яднанне. Літаратурнае, о, гэта золотая пора. Значит, Наум Яковлевич, это вельмі золотая пора. Я ператварыў літаратурнае аб'яднанне ў літаратурны саюз. Літаратурны саюз Случ. І я 10 год кіраваў. І чаму літаратурны саюз? Таму што я тэлефанаваў у прадпрыемствы, на прадпрыемствы, у калгасы, у школы, і пытаўся, ці ёсць там людзі, якія творцы, якія пішуць, якія спяваюць. Ёсць. Ды калі ласка, тэлефон. Я тэлефанаваў, запрашаў, яны прыходзілі. Ім так падабалася, што яны заставаліся ў нас. І от за 10 год, ну, чалавек 40 у нас. І мы з'ездзілі ў Вязанку. Выступілі ў Вязанцы, калі Янішыц, Евгенія была жывая. Яна так захапілася намі, абдымала кожнага і кнігі падпісала кожнаму. Тады запрасілі нас у дом літаратара. Калі Ніл Сімонович Гілевіч быў старшынёй, запрасілі туды. Я сабраў кагорту сваю, суполку сваю творчую, і мы прыехалі ў дом літаратара. Я 33 гады таму назад. Гэта ўжо дата, веха. Калі я выйшаў на сцэну у нацыянальнай кашульцы з кошыкам яблык у капелюшы, то я так разгубіўся, таму што ў зале сядзелі Васіль Вітка, жывы, здаровы, з усмешкай, Григор Іванович Барадулін, ну, Сергей Законнікаў, ну, много хто. Сергей Іванович Граховскі сидзеў, Геннадий Николаевич Бураўкін. І мэтры ўсе сядзелі ў гэтай зале. І выступленне шыкоўнае атрымалася. Яны там аж слёзы на вачах былі. Ну, пасля паспавядаліся ў застоллі, пасядзілі, песні паспявалі. Это было так цёпла, так хороша.
Кастусь, ну вось калі ты працаваў у міліцыі, кіраваў літаратурным аб'яднаннем у Слуцку, канешне, ў той час, можа быць, вот, не так шырока гучала беларуская мова сярод тваіх калег, супрацоўнікаў. Я вычытаў, што ты сказаў аднаму са сваіх калег, што мова беларуская будзе гучаць дастойна і годна. Так было? Яна гучала, так было, так, і гэта мова гучала і дастойна, і годна, але чамусьці гэтыя ручаёчкі яны сталі мялець, перасыхаць, і, ведаеце, і рака стала мялець, перасыхаць, а наша беларуская мова, яна надзвычай напеўная, меладычная, прыгожая, ёмкая і такая характэрная. Напрыклад, усе афарызмы, да, прымаўкі, прыказкі на беларускай мове, яны так трапна гучаць. Добраму чалавечку добры в запечку, а благой благаце благай на куце. Дзе ты, кулік, жывеш у балоце? Там же мокра, а мне там добра. Такія трапныя ёсць, матуля моя любіла ўсе такія, і да зместу, і так хораша, да, так все это было. Вот, і я ўнаследаваў трошачку гэта. Ну і, конечно, не магу абысціся без таго, каб не расказаць пра тое, што песенная творчасць, таму што аўтар ты больш за 100 песень. 300. 300. Больш за 300 ўжо. Ну вот. Як вот, ну, чым, скажем, можна растлумачыць вось такую шырокую, душэўную прагу да песні? Справа ў тым, што гэта, мабыць, генетычна, таму што бабулька, яна была рэгентам у царкве. І вельмі хораша спявала, на некалькі галасоў, і песню адразу раскладывалі. І я, калі маленькі быў, і ў застоллі заўсёды спавядалі душу радня і сябры не толькі чаркай, вось, хаця і чарка была, вось, але песні спавядалі. І ўсе старадаўнія песні, якія бабулька, мабыць, яшчэ спявала, я іх і ўнучцы спяваў. І сам добра ведаю, нават вот эта песня, яна ўжо трошку забыта. Туман ярам даліною, за туманам нічого не видно, за туманам. Бачыце, а мы, паэты, справа ў тым, што ствараем рытмічны малюнак песні. І калі я пачаў пісаць вершы, то ну, мабыць, гэта ад Есеніна, таму што першы зборнічак Есеніна, які мне класная кіраўніца Вера Івановна Шупляк падарыла, і я прачытаў, і я спаць не мог, вось, і я так хацелася напісаць, вось так, як пісаў Есенін. І я першы верш на рускай мове напісаў, а пасля ўжо сталі трапляцца вершы Браўкіна, вось, Ніла Гілевіча, пачаў пісаць на беларускай мове. Мы ствараем рытмічны малюнак песні. І кампазітару яму вельмі лёгка адчуць гэты рытм. Пытанка, конечно, будзе вынікаць з таго, пра што мы гаварылі. Якая увогуле твоя, на твой погляд, самая любимая, самая удалая песня? Моя песня – это «Бацькоўскі зруб». Это самая першая песня. Я под навальніцу пісаў і некалькі песен напісаў за вечар. Вось, калі акно было адкрыта ў сад, і навальніца ішла, палыхала, і пасля вецер падняўся. Я акно закрыў. Эфект навальнічны. Ён перадаўся, гэта нейкае такое. І я напісаў, першая песня – гэта «Бацькоўскі зруб». Яшчэ жыве бацькоўскі зруб, смалой сасновай пахнуць сцены, спяваюць пеўні ў пару, гукаюць раніцу нязменна, яшчэ матуля ў вакне чакае сына ў усмешку, яшчэ адбэраў і ранет, і зоркі пахнуць і ўзмешкі, яшчэ вада ў студні ёсць, яшчэ сябруе комін з дымам. Я тут, прызнаюся, не госць, я вечны парастак радзімы. Вось, і трапіла эта песня сябрам Анатолію Івановичу Ярмоленку. І «Славянский базар», 98 год, эта песня прогучала на «Славянскім базаре». А з кім з кампазітараў вот, больш за ўсё працавалася, і каго ты лічыш вот, сваім, можа быць, ну, верным і блізкім, скажам, кампаньёнам у песні? У песні гэта Леонід Шурман. Мы з ім вельмі многа песен напісалі, песен каля 20.
А затым Евген Хоменко таксама, які адчувае тонка мелодыку верша. Я яму падпісаў вось гэтую кніжачку калісьці гадоў 15 назад «Малітва і песня», так? Вось. І ён за нядзелю напісаў 10 песен. Тады Фёдор Жыляк, каля 10 песен, таксама гэтыя песні зараз гучаць. Это баранавіцкі кампазітар, які ў сябрах быў салістам калісьці. Шасціструнную гітару так хораша спяваў. У Эдуарда Зарыцкага ёсць. Ну, а першы кампазітар гэта Валерій Кірылович Іванова, які бацькоўскі зруб напісаў, зямлю бацькоў напісаў. Вось, сябры выконваюць. І вельмі прыемна, што... Мы з ім працавалі на радыё, і у нас таксама з ім ёсць песня «Не забывай мяне ніколі», якую Руслан Аляхно спявае. Я чуў, цудоўная песня. Дзякуй за гутарку. А я нагадаю нашим тэлегледачам, што сённяшнім маім госцем быў паэт, спявак, кампазітар Константин Цыбульскі. Усяго найлепшага, да пабачэння, да сустрэчы.